Касіў на лузе касец. Змарыўся і сеў пад кустом адпачыць ды паесці. Раптам падыходзіць да яго галодны воўк і пытаецца: «Ты што ясі, чалавеча?» «Хлеб», — адказвае касец. «Дай мне пакаштаваць». Адламаў касец кавалак хлеба і даў ваўку. Спадабаўся яму хлеб, ён і просіць: «Научы мяне хлеб рабіць». «Ну, слухай», — кажа касец. «Найперш трэба зямлю ўзараць, забаранаваць, жыта пасеяць». «І тады хлеб будзе?» «Не яшчэ, дачакайся, пакуль жыта ўзыдзе, перазімуе, вясной зазелянее, потым закрасуе ды саспее». «О!» — уздыхнуў воўк. «Але тады ўжо можна есці?» «Рана яшчэ. Спачатку трэба каласы зжаць, змалаціць, з зерня на млыне мукі намалоць». «І ўсё?» Не ўсё. Трэба замесіць цеста і чакаць, пакуль падыдзе. Тады ў гарачую печ пасадзіць. Як спячэцца, тады і наясіся». «Не, гэта доўга», — кажа воўк. «Парай мне якога лягчэйшага хлеба». «Што ж», — кажа касец. «Ідзі на выган, ды з'еш каня». Пайшоў воўк на выган. «Конь, конь, я цябе з'ем». «Еш», — кажа конь. «Толькі здымі з маіх ног падковы, каб зубы не ламаць». «І то праўда». Згадзіўся воўк. Нагнуўся ён падковы здымаць, а конь як стукне яму капытом у зубы. Перакуліўся воўк ды ходу. Прыбег да рэчкі, а там на беразе гусі пасуцца. «Гусі, гусі, я вас з'ем». «Што ж, Адказваюць гусі. еш, але паспявай нам перад смерцю». «Гэта можна, спяваць я мастак». Задраў воўк галаву і давай выць. А гусі крыламі замахалі і паляцелі. Пайшоў воўк ні з чым. Ідзе ды лае сябе. «Ці ж не дурань я? Цяпер каго не сустрэну, адразу з'ем». Толькі ён так падумаў, бачыць, на полі чарада авечак пасецца. Падышоў воўк да самага большага барана і кажа: «Баран, баран, я цябе з'ем». «Пэўна, такая моя доля». Кажа баран. «Еш, але нашто табе зубы ламаць аб мае старыя косці? Лепш стань у лагчынцы і разяў пашчу, а я разганюся і сам ускочу табе ў рот». «Дзякуй за параду», — сказаў воўк. Стаў ён у лагчынцы, разявіў пашчу, а баран разагнаўся ды трах рагамі ваўка ў галаву. У таго ажно іскры з вачэй пасыпаліся. Ачухаўся воўк, пакруціў галавою і кажа сам сабе: «З'еў я яго ці не з'еў?» Тым часам касец ішоў да хаты. Пачуў ён ваўка і кажа: «З'есці не з'еў, але лёгкага хлеба пакаштаваў».